Арсеній – вучень 4 класа гэтай школы. У такой акції удзельнічае першы раз. Але з упэўненасцю сцвярджае, у наступным годзе таксама будзе тут вырабляць паштоўкі. Хоча, як і ўсе удзельнікі, дарыць кавалачак шчасця усім, каму яго крыху не дастае, асабліва падчас цудоўнага свята. Мне нравится вот здесь изготавливать, я люблю оригами, там что-то сделать. Вучні-валанцёры 14-й школы разам з настаўнікамі штогод наведваюць дзяцей з асаблівасцямі развіцця цяжкахворых. Ездзяць у розныя дзіцячыя дамы. Сёлета яны пабываюць у гарадзішчынскім доме-інтэрнаце напярэдадні Новага года. Запрашаюць яны да сябе і дзетак з мясцовых дамоў сямейнага тыпу. Усіх іх арганізатары і удзельнікі акцыі суправаджаюць у казачную атмасферу навагодніх цудаў. Праводзяць спецыяльна для іх майстар-класы, а напрыканцы сустрэчы дораць падарункі. На этой неделе наши дети проводят различные мероприятия. У нас проходят ярмарки, у нас проходят фотовыставки, выставки детских рисунков. У нас проходят мастер-классы по изготовлению детских игрушек и новогодних открыток. Ёсць у холе школы так званая ёлка жаданняў. Бацькі, настаўнікі і, канешне, самі дзеці на некаторы час робяцца Дзедам Марозамі, кладуць пад гэтую навагоднюю прыгажуню падарункі. Дарэчы, ёлку разам з імі ахоўваюць юныя валанцёры. Здесь можно оставлять сладости, вещи для гигиены, также книги, одежду, обувь, игрушки для детей. Ёлачкі, снегавікі, свінкі не толькі прадстаўлены на іх кірмашы. Усё зроблена рукамі школьнікаў. Ад усяго сэрца і з любоўю, кажуць юныя майстры. Атрыманыя сродкі за гэтыя вырабы будуць перададзены ў дзіцячы дом. Ганна Буйкевіч, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».